Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем. Колькі яшчэ нам гэта цярпець? Мы ўвогуле калі-небудзь дабяромся. Затое, мяркую, нават Элярах са спрытнюком не мелі такой прыгоды. Не верыцца, што толькі ранкам мы пакінулі ўзгорак, а цяпер нават не разумеем, дзе знаходзімся. Кіхар, напэўна, разумее. Ён казаў, што сустрэне нас там. Спадзяюся, Палонік, спадзяюся. Вялікая вада. Орех! Хродобліду заходкі для Кіхара. Трымай, дарагая. Дзякуй, мілы. Гэта наш шанс, ага. І каб гэтым разам ніхто не згубіўся. І што цяпер? Ніколі не бачыў такога. Цалкам пагаджуся. О, Фрыз, дзе мы? Думаю, мы на месцы. Клянуся Фрызам, мы дабраліся. Гэта вялікая вада. А зараз шукаць Кіхара. Няўжо? Унізе? Лепш хай ён нас шукае. На адкрытай прасторы. Тут мы лёгкая здабыча. Не, трэба ісці. Тут можна спусціцца? А ні следу Кіхара. А вялікую ваду мы ўбачылі. Мне здаецца, пара вяртацца ў Вотершип. Хто згодны? Пара адшукаць Кіхара. Ладно, ладно. Я спяшаюся, як магу. Падаць будзе жудасна доўга. Перапрашаю, мы тут проста міма праходзілі. Вось гэта ветлівасць. Арех, раптам гэтыя птушкі ведаюць Кіхара. Добрая думка, Пяток, спытаем. Перапрашаю, вы раптам не ведаеце? Ты лепш умееш размаўляць з рознымі істотамі, паспрабуй. Буду помач, на ўсялякі. Вітаю! Я Палонік. Задам пытанне? Калокі, я заняты. Сяджу на гняздзе. Ніколі не бачыў, каб трусы так прыглядалі за трусянятамі. Усе мы адметныя, відаць. Гэты дужа адметны. Мы шукаем сябра. Кіхара. Не ведаеце яго?
Што здарылася? Чаму чайкі напалі на гэтых птушак? Як шмат мы не ведаем пра ўзбярэжжа. І пра чаек таксама. Лаганец! Ты ў парадку? Косткі цэлыя, калі ты пра гэта. Мне тут вельмі не даспадобы. Дзе вы? Арэх! Аполлонік! Кіхар! Мы ўнізе! Кіхар! Сюды! Ён наўмысна нас ігнаруе. Кіхар! Бачылі? Сябры чайкі яму важнейшыя. Навошта клічаце чайку? Кіхар наш сябар. Але чайкі ворагі. Разбураюць гнёзды, прыносяць беды. Не ўсе чайкі аднолькавыя. Калокі ведае чаек. Усе яны ворагі тупікам. Кіхар не такі. Гай! Вы спусціцеся ці мне падняцца? Вы дапаможаце нам? Пакажу, дзе прасцей спусціцца. Сюды. Вялікі вам дзякуй. Конрад! Фалада! Грыфін! Гэй, чаму ніхто не вітаецца? Зіба, стары сябра! Гэй, не бачыў Катарыну? Лятае недзе. Катарына, пёрка маё! Дзе ты, Катарына? Прыемна зноў быць на зямлі. О, а гэта што? Пясок! Кіхар расказваў пра яго. О, фрыз лапам пячэ. Давайте знойдзем Кіхара і звалім адсюль. А што, калі Кіхар захоча затрымацца? Не ўяўляю, навошта хоць камусьці затрымлівацца у гэтай пустэльні. Катарына! Катарына! Кіхар! Катарына! Катарына! Кіхар цяпер дома! Як тут здорова! Як файна паплаваў! Тут багата новых пахаў. Нават не ведаю, хто гэта, ці што. Лепш нічога тут не чапаць, мы не ведаем, што бяспечна, а што не. Нельга забываць, навошта мы тут. Кіхар! Рушым. Табе спадабаецца. Уотершип такі прыгожы. Ажына дапаможа табе адчуць сябе як дома. Думаеш, я палячу адсюль? Пакіну мора? А ўсе трусы дапамогуць адчуць сябе як дома. Лухты не вярзі? Але Катарына, пёрка маё. Ежа, ха? Катарына, пачакай Кіхара. Хто з іх Кіхар? А з Кіхарам няпроста. Давайте поплывем за ім. Столькі праехалі. Навошта здавацца? Як бы мы жылі без твайго сарказму? У вадзе атрута. Вялікая вада салёная. Кіхар расказваў. Колькі дзівосаў. Не рухайся. Мы скінем яго. Не бойся.
Фрыз да Інлі. Што гэта было? Дома дакладна будзеш што расказаць? Гэта калі мы туды вернемся. Га? Што? Сюды. Вось гэта трук. Нам такое не спатрэбіцца. Хто ведае? Давай, спытай! Ты ўмееш з імі гаманіць. Перапрашаю, вы ведаеце Кіхара? Цябе не паранілі? Халокі меў рацыю наконт чаек. Вялікая вада не такое ўжо цудоўнае месца. Не хочаш? Кіхар хоча дзяліцца. Не будзеш біцца за ежу, не атрымаеш ежы. Ха-ха! Вяртайся на свой узгорак. Жыць з пухнатымі трусікамі. Кіхар! Вода падымаецца. Нядаўна яе тут не было. Гэта немагчыма. Відаць, магчыма. Наляцім на тупікаў, развалім гнёзды. Добра, так? Нарэшце, хоць нечым заняцца. Карка добра ведае Катарыну. Навошта шкодзіць тупікам? Яны нічога вам не робяць. Табе раней падабалася гэта гульня. Але цяпер я ведаю. З суседзямі лепш сябраваць. Я больш не разумею, што з Кіхарам. Навошта? Навошта вам гэта? Пакіньце тупіка ў спакоі. Кіхар сказаў: прэч! Прэч! Ты больш не той Кіхар, што я ведала. Цяпер ты для Катарыны ніхто. Даруйце маім сябрам. Яны дурныя, злыя і зусім не падобныя да трусоў. О, ты чайка, што сябруе з трусамі? Так, так. Моцна сябрую. Арэх меў рацыю. Вы чайкі не аднолькавыя. Ты ведаеш Арэха? Яны пайшлі на пляж, шукаюць цябе. О, не, яны ўнізе. Дзякуй, мой новы сябра, я мушу ляцець. Адшукаць трусоў, пакуль не позна. Дзякуй. Што? Гус, наверх,
Глядзі, у нас атрымаецца. Давай, Аполлонік, на спину! Орех! Аполлонік! Де ви? Аполлонік! Орех! Кіхар! Кіхар, гэта ты? Кіхар! Кіхар, дзякуй фрызу, ты тут. Мы ў пастцы атручанай вады. На вялікай вадзе так бывае двойчы на дзень. Усё нармальна. Яна падымаецца марудна. Не так марудна, як хацелася б. І як высока падымецца? Датуль. Над намі выступ. Трэба неяк забрацца туды. Не атрымліваецца. Што, Кіхар? Кіхар думае. Калі ласка, нікуды не ідзіце. Я вярнуся. І куды б мы маглі пайсці? Вельмі важна. Трэба дапамагчы сябрам-трусам. Ціха, мы спім. Не спейце, дапамажыце Кіхару, прашу. І навошта нам гэта? Бо яны сябры. Яны для нас нічога не зрабілі. Таму і не сябры. Усё проста. Што ўвогуле трусам рабіць на вялікай вадзе? Самі вінаваты ў сваіх праблемах. Жорсткае ў цябе сэрца, Катарына. Няма ў ім месца ні для Кіхара, ні для сяброў, ні для чога добрага. Ён заўсёды быў дзіўным. Цяпер зусім звар'яцеў. Калі ласка, дапамажыце трусам. Час ідзе. А што твае сябры чайкі? Чаму яны не дапамогуць? Чайкі яны. Чайкі. Мы дапаможам. Ты прагнаў ад нас злых чаек. Што нам рабіць? Трэба спяшацца. Хапайце ракавіны, камяні, што знойдзеце, і нясіце на плоскі камень. Без праблем. Хутчэй, сябры. Толькі не гэта. Спадзяюся, Кіхар не згубіўся ў цемры. Ён ведае ўзбярэжжа, і ён вернецца. Я ўпэўнены. Ратунак ужо блізка. Сабраў сваіх сяброў чаек. Насамрэч не. Чайкі яны. Тады хто гэта? Тупікі! Пачынаю разумець. Чаго чакайце?
Лаганец, поможи подтягнуть камень. Готово. Добре. Цудовно, Кіхар! Цудовно! Усе наверсе. Яшчэ хвіліна і спазніліся б. Чакаем. Вода хутка сыдзе. Кажаш, вода прыбывае ды спадае двойчы ў дзень? Так, заўсёды. Вярніце мяне на сухую зямлю, калі ласка. Не ведаю, як дзякаваць, Калокі. Кіхар зробіць для тупікаў што заўгодна. Што заўгодна. Згода? Шкада, што не ўсе чайкі такія, як ты, Кіхар. Ежа для цябе і тваіх сяброў-трусоў. Вельмі міла з вашага боку, але... Дзякуй вялікі, Калокі! Так, вельмі ласкава. Дзякуй. Ну, я вяртаюся да сям'і. Яшчэ раз дзякуй, Калокі. Малайчына, Апалонік. Я б так не здолеў. Але я нішто. Для хлопца, што выседжвае яйкі. Можна мне? Калі ласка, усё табе. Час вяртацца дадому. Ты з намі? Кіхар будзе сумаваць па некаторых рэчах. Але я таксама дадому, да Вотаршыпскага ўзгорка. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун-бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!